Добрый день, коллеги. Давайте мы с вами тогда переместимся, и так как нас немного переместимся все за один стол, вы можете сидеть там, як вам зручно, можете сюди, бо атрымліваецца так, что у нас будет только одна рабочая группа. Jeszcze 2 człowieki. Нет, там, певно, люди заняты своими справами, я так думаю, что... Угу. Нам бы еще 2 человека. Как где Володя? Угу. Так, сядайте. Угу. Адназначна павінна быць па 4 чалавекі ў групах. Гэта адназначна. Гэта такая вось важная умова. Альбо мы арганізоўваем з вами толькі одну групу, а астатнія будуць у якасці назіральнікаў. Так. Ага, ідуць яшчэ, так? Добра. Гэта цудоўна. Арцём, скажыце, ўжо ідзе запіс? Угу. Здорово. Так. Угу, толькі адзін, але ўсё роўна тады атрымаецца, што толькі адзін чалавек будзе, адна група толькі будзе працоўная, так атрымаецца, разумееце, таму давайте вызначымся, вось першая група, гэта тыя, хто будзе ў нас сёння ў якасці удзельнікаў, у якасці вучняў на уроку для дарослых, а астатняя гэта будзе група назіральнікаў. Дамовіліся? Так, Алеся, дзе вам зручна, займайце, калі ласка, месца. Угу. Хто вельмі хоча ўдзельнічаць, калі ласка, вы мае вучні, а астатнія будуць назіральнікамі. Добра? Тады, Катя і Таня, я вас папрашу прысесці за тыя стульчыкі. Ваша задача будзе назіраць за вучнямі. Мы потым з вами ў канцы урока для дарослых будзем аналізаваць тое, што на уроку адбывалася. Ну што ж, цудоўна. У рабочыя групы мы зарганізаваліся. Дзякуй. Можна пачынаць працаваць. Гатовыя. Звярніце, калі ласка, увагу на прэзентацыю. Я да вас прыйшла з пытаннем. Гледзячы на гэтыя ручнікі, мы можам здагадацца, з якой мэтай іх стварала вышывальшчыца? Як вы лічыце? Алена, як вы лічыце? Мы можам здагадацца мэту вышывальшчыцы, калі яна стварала такую прыгажосць? Я думаю, что нижний рушник – это нечто связано с птушками. Так. Это может Сядайце. весна. Так. Верхний рушник – это может солнце, радость, счастье. Але дакладна мы не ведаем, так, Алена? Мы можам толькі ствараць нейкія прагнозы, альбо вось з гэтым рушніком, да, якая была мэта вышывальшчыцы, калі яна над ім працавала. Ну што ж, сябры, я вас вітаю сёння на уроку для дарослых, які называецца «Беларускі арнамент» як форма трансляцыі народнага вопыту. Мяне завуць Некраш Юля, я настаўніца беларускай мовы і літаратуры. Я гэты урок планавала як знаёмства з перакуленым навучаннем, а таксама хацела вас пазнаёміць з некаторымі элементамі сінгапурскай тэхналогіі, якая дапамагае эфектыўна арганізаваць работу ў групах. Дзякуй вам тое, што вы далучыліся. Сёння на уроку мы з вами зможам патлумачыць значэнне 6 сімвалаў беларускага нацыянальнага арнаменту. Гэта толькі вельмі маленечкая частка ўсіх тых сімвалаў, якія прысутнічаюць у вышыўцы. Растлумачыць значэнне сімвалаў на адным з муралаў горада Мінска. Там ёсць таксама такое. Вызначыць ролю арнамента на беларускім нацыянальным касцюме і ручніку і стварыць узор арнамента па загадзя прапанаванай тэме. Ось яшчэ і творцамі будзем з'яўляцца. І так, як я ўжо гаварыла, я планавала гэты урок як знаёмства з перакуленым навучаннем. Але я не ведала, на жаль, якія вучні ў мяне сёння будуць, таму мы будзем з вами эксперыментаваць. У ідэале, калі перакуленае навучанне, гэта калі вучань дома знаёміцца з невядомым матэрыялам, прыходзіць ужо з нейкай базай ведаў, і вось на самым пачатку нашага урока я хачу вам даць уваходны тэст. Я разумею, сябры, тое, што вы яшчэ, скажем так, не валодаеце гэтай інфармацыяй, але буду разлічваць на ваш досвед. Вы ўсё ж такі настаўнікі, людзі вопытныя. І зробім такі невялікі эксперымент. Паспрабуйце, калі ласка, суаднесці сімвал з яго значэннем. Яны пераблытаныя, як вы бачыце, да? Так, ручкі. Вам на выкананне задання будзе 3 хвіліначкі. Так, каму яшчэ магу даць?
Стрэлкамі да акрэсліце, злучаеце, як вы лічыце, вось гэты сімвал, а значэнне гэтае. Гэты сімвал мае гэтае значэнне. Да? 3 хвілінкі на выкананне гэтага задання. Як я хочу звярнуць вашу увагу на тое, што ў ідэале, канешне, вучні павінны былі атрымаць дамашняе заданне, падрыхтаваць значэнне гэтых сімвалаў, прыйсці на урок. І першае, што я раблю, гэта уваходны тэст на праверку таго, як яны падрыхтаваліся да урока. Зараз вы, конечно, кіруецеся сваёй інтуіцыяй, да? Нейкім сваім такім жыццёвым досведам, магчыма, сваімі асацыяцыямі. Але я ўпэўнена, што многія з вас гэтыя сімвалы ўжо бачылі неаднаразова. І хочу яшчэ сказаць, што не бойцеся, калі ласка, памыліцца. Гэта, кожны з нас мае права на памылку. Вучоба без памылкі гэта ўжо не вучоба, гэта ўжо нейкі іншы від дзейнасці, таму мы ўсе маем права памыляцца. Засталася 1 хвіліначка. Дзякуй вам вялікі. А зараз я папрашу вас адкласці ў бок вашыя тэсты, вашыя заданні і звярніце ўвагу на тое, што ў вас знаходзіцца зараз на сталах ацэначныя лісты. Бачыце іх, калі ласка? Напішыце, калі ласка, там на ацэначным лісце сваё імя. Ацэначны ліст складаецца з 4 блокаў. Гэта блокі, звязаныя з задачамі, якія мы з вами перад сабой на уроку сёння паставілі, да? І рухацца мы будзем адпаведна з кожнай задачай. Першы блок у ацэначным лісце гэта праца з тэстам значэння сімвалаў беларускага нацыянальнага арнамента. Бачыце гэты першы блок? Скажыце, усе яго знайшлі? Цудоўна. Далей мы будзем з вами рухацца па блоках, выконваючы заданні, карыстаючыся менеджер-мапам. Вось гэты дыванок кіравання, які зараз знаходзіцца на вашых сталах. Крышачку раскажу, як працаваць з гэтым дыванком кіравання. Адкладзіце, калі ласка, тэсты і ацэначныя лісты ў бок і паглядзіце на гэты менеджер-мап. Так? Як я ўжо казала, гэта элемент сінгапурскай тэхналогіі. Ён вельмі класна працуе, калі мы арганізоўваем работу ў групах, на уроках, альбо калі працуем з настаўнікамі дарослымі і прыйшлі ў аўдыторыю, у якой няма бэйджаў, дзе не напісана Кацярына, Тацяна, Алла, разумееце, але нам трэба, каб работа была эфектыўная, і ў гэтым нам на дапамогу прыходзіць вось гэтыя дыванкі кіравання. У чым сутнасць гэтага дыванка? Ён усталёўваецца на стале і не рухаецца, яго нельга пераварочваць з месца на месца. Гэты дыванок кіравання для работы ў групах па 4 чалавекі. Як вы бачыце, кожны ўдзельнік з нашай групы, у нас ёсць першая група і другая. Паглядзіце, нумар групы вось тут у цэнтры. Падыміце, калі ласка, вочкі на мяне. Бачыце, да? Там першая група, там другая група. Кожны ўдзельнік групы мае свой колеравы сектор. Бачыце, знайшлі свой колеравы сектор. Таксама лічбавы сектор 1, 2, 3, 4. І таксама такія супрацьлеглыя сектары АА, ББ. Я раскажу сёння вам, як гэта класна будзе працаваць. І калі мы проста рухаемся па коле, то бачыце, вось тут ёсць такія стрэлкі, дзе дзеянне пераходзіць аднаго ўдзельніка групы да другога. Вы маеце ў групе партнёраў, і у вас ёсць партнёр па плячы. Патрогайце, калі ласка, дакраніцеся зараз да свайго партнёра па плячы. Прывітанне, скажыце яму, усміхніцеся. І таксама, як вы бачыце, на менеджер-мапе, да, у вас ёсць яшчэ партнёр па твары. Пацісніце, калі ласка, далонь партнёру па твары, прывітайце, скажыце што-небудзь цёплае яму, усміхніцеся. Да? Як вы бачыце, да, гэта такая вось ужо станоўчая у вас камфортная атмасфера, значыць, мы будзем з вами выконваць заданні, звязаныя з гэтым менеджер-мапам і працаваць у групах. Цудоўна. Ну, давайте спачатку мы праверым наш тэст. Што у вас атрымалася, вернемся да нашай сітуацыі з тэстам. Итак, першы сімвал, сімвал сонца, вось ён, гэта самы пашыраны сімвал у беларускай нацыянальнай вышыўцы. Так як беларусы ставіліся да сонца як да найвялікшай святыні, то гэты сімвал ляжыць у аснове многіх арнаментных сімвалаў і узораў. Наступны сімвал, гэта сімвал маці берагіні. Ён падкрэслівае асаблівую ролю маці ў жанчыны ў прадаўжэнні роду.
Рушым далей. Сімвал ураджаю, знак зямлі. Узор з такім сімвалам можна было сустрэць у кожнай сялянскай хаце, так як асноўным відам дзейнасці было земляробства. І гэты ж сімвал вышываўся жанчынамі, у якіх не было дзяцей, з надзеяй на іх нараджэнне. Наступны сімвал, самы моцны, самы пашыраны, гэта сімвал чалавека. Гэты сімвал абазначае тое, яго часта вышывалі як абярэг для дзіцяці. Гэты знак таксама сімвалізуе славу і росквіт творчых сіл чалавека. Вось гэта дрэва жыцця, я ўпэўнена, што кожны з вас з ім справіўся, да, што ў нашага народа ў даўнія часы бытаваў культ свяшчэннага дрэва жыцця. Гэты сімвал таксама лічыўся сімвалам вечнасці, бясконцасці. І апошні гэта сімвал жыцця. І гэты сімвал часта называюць аб'яднаннем сонца і зямлі. Тут можна прасачыць і знак сонца, і знак ураджаю адначасова. Разумееце, гэта такое вось скрыжаванне. Ён заўсёды вышываўся на вясельных ручніках і сімвалізаваў сабой моцную сям'ю. Вясельны ручнік абавязкова быў вось такімі вось арнаментнымі сімваламі. Праверылі сябе. Цудоўна. А зараз, калі ласка, звярніцеся да ацэначнага ліста, вы там пабачыце крытэрыі да першага блоку. І колькасць балаў, якую вы можете самі сабе выставіць. Аднясіцеся, калі ласка, да гэтага з гумарам. Гэта вельмі такая маё суб'ектыўнае ўспрыманне. Да? Гэта я зрабіла для таго, каб вы, у прынцыпе, разумелі, як можа вучань сам сябе ацэньваць сваю дзейнасць на уроку, у залежнасці ад таго, якія заданні вы прадумалі. Так, зроблена. Ну што ж, а мы з вами пераходзім да нашага наступнага блока, і для гэтага нам неабходна будзе стварыць сеціва калектыўнай працы. Для гэтага мы возьмем ліст паперы. Так, і зялёны колер бярэ ліст у рукі вось так. Так. І робіць вось так. Складае яго на палову. Вось так. Малайцы. А зараз ён паварочваецца да чырвонага колеру, усміхаецца і перадае яму ліст у рукі. Чырвоны колер бярэ вось так, робіць. І перадае яго сіняму колеру. Так, сіні колер робіць вось так. І перадае жоўтаму з усмешкай у вачах. І ў сэрцы. Так, жоўты колер робіць яшчэ разочак. І вось так вось вельмі моцна прагладжвае тое, што ў нас атрымалася. Натхняльна вельмі. І перадае яго зялёнаму колеру. Суперова. Зялёны колер разгортвае. Класна. І перадае чырвонаму. Чырвоны бярэ ў рукі ручку. І бярэ ручку, і вось гэтае цэнтральнае поле абводзіць. Класна. І перадае блакітнаму колеру. Здорава. А блакітны колер робіць вось так. І перадае жоўтаму сектару. Класна. Жоўты сектар зараз бярэ гэта сеціва калектыўнай працы, якую мы стварылі, і кладзе паверх менеджер мап. Паглядзіце, што ў нас атрымалася. Кожны з вас зараз атрымаў сваё рабочае поле і цэнтральнае поле для калектыўнай работы. Падпішыце, калі ласка, сваё рабочае поле.
Мы з вами стварылі сесва для калектыўнай работы, якое далей нам спатрэбіцца. Як я ўжо гаварыла, мы з вами зможам растлумачыць значэнне сімвалаў на адным з муралаў горада Мінска. Но я выбрала такі мурал, які, па-першае, я вельмі люблю, а па-другое, вы яго ўсе бачылі, таму што ён тут побач знаходзіцца, так, і на вуліцы Рабкораўскага, 15. Цікавая інфармацыя пра тое, што гэта не беларускі аўтар, вулічны мастак Гвіда ван Хелтен тыдзень рыхтаваўся для таго, каб пачаць працу над гэтым муралам. Яна заняла 10 дзён. Вось цікава, тым, чым ён займаўся тыдзень, гэта ён даследаваў нашы беларускія арнаментныя сімвалы, іх значэнне, іх ролю ў нашай культуры. І гэта графіці, якое з'явілася, здаецца, баюся памыліцца, але мне здаецца, што у 2019 яно ўжо было дакладна. Яно ўвайшло ў сусветны топ 10 муралаў па версіі онлайн-выдання Street Art and News. Гэта, канешне, здорава. Итак, давайте мы з вами зараз ўсё ж таки звернемся непасрэдна да арнамента. Вельмі прыгожая дзяўчына такая. Хацела запытацца у вас, як вы лічыце, вось гэты мурал, ён перадае вось гэта тое наша нацыянальнае, несвядомае, да, што закладвае ў сабе арнаментная сімволіка беларусаў. Як вы лічыце? Давайте мы паслухаем зараз зялёны колер першай групы. Як вы лічыце? Я лічу, што перадае. Чаму? Таму што кожны сімвал у арнаменце нешта значыць. І, мабыць, гэта нешта несвядомае праз сімвалы мы можам счытаць. Так, дзякуй. Жоўты колер другой групы. Скажыце, калі ласка, ці не падаецца вам гэты вобраз вельмі сучасным, скажем так, у даўніну нас не адкідае? Так. Ён пра гэта, да, пра наша сённяшняе. Вось гэта повесць часоў. Да? Гвіда ван Хелтен стварыў вось гэту повесць часоў, повесць пакаленняў, паказаўшы, да, адлюстраваўшы на мурале. Дзякуй. Ну і вось паглядзіце, тут мы бачым з вами такіх асноўных сімвалаў, вось іх тут 9 прамалявана дакладна, мяркуецца, што там яшчэ ёсць. Як вы лічыце, блакітны сектар першай групы, чаму сімвалы паўтараюцца ў арнаменце? Цікавая версія, дзякуй. Чырвоны сектар другой групы, як вы лічыце? Напэўна, гэта ўзмацненне ў некалькі разоў гэтага сімвала. Абярэга, да? Чым больш гэтага абярэга ў арнаменце, тым больш яго моц. Цікавая версія. Неразрыўная, а ланцугом, то есть, у некалькі разоў ўзмацняецца дзеянне гэтага абярэга. Так, цудоўна. Давайте мы з вами звернемся зараз непасрэдна ў першую чаргу да асноўнага сімвала, які там увесь час паўтараецца. Абмяркуйце, калі ласка, ў групах, які гэта сімвал, звярніцеся да вашых тэстаў і перачытайце яшчэ раз, якое ён мае значэнне. Цудоўна. Так, паслухаем блакітны сектар другой групы. Ці высветлілі вы, які гэта сімвал? Блакітны сектар, другая група. Мы высветлили, что этот символ обозначает человека, его часто вышивали как оберег для дитяти, и этот знак так само символизует славу и росквіт творчих сил человека. Дзякуй. Першая група, жоўты сектар. Як вы лічыце, чаму вось гэты вулічны графіці мастак выбраў менавіта гэты сімвал у аснове? Не сімвал сонца, не сімвал ураджаю, а вось менавіта сімвал чалавека. Ваше меркаванне? Тому що це городський мурал, це місце, де проживає, працює і чоловік. Це центр такий, який об'єднував людей, які залежать непосередньо від розквіту чоловіка, як пожадання усім людям, які живуть у цьому городі. Суперова. Дзякуй. Сапраўды, у аснове арнамента ляжыць знак чалавека, які сімвалізуе яго славу і росквіт творчых сіл. Мастакі гэта ўсе творцы, да? І пэўна ён атаясамліваў яшчэ і сябе ў гэтым бачыў, да? Ствараючы гэты мурал. Цудоўна. Ну і як я ўжо казала, да, што арнамент гэта паўтарэнне аднолькавых сімвалаў. Чаму гэта рабілася нашымі продкамі? Таму што гэта ў парадку
упарадкаваная сістэма. Продкі нашы заўсёды імкнуліся да лагічнасці любых сваіх дзеянняў. Усё было абсалютна зразумела, і кожнае дзеянне, якое яны выконвалі, не было пустым, разумееце, нішто просто так не рабілася. І любы арнамент – гэта упарадкаваная сістэма знакаў. Ведаеце, у кожнага народа ёсць свае там нейкія пісьмена, якія яны перадаюць. Да? Дык вось беларусы пры дапамозе арнамента – гэта той пасыл, гэта вось той досвед, які, на жаль, мы яшчэ не навучыліся расчытваць да канца, няма такіх спецыялістаў, якія могуць дакладна сказаць, што азначае той ці іншы ўзор, але вось калі мы возьмем рушнік, абсалютна любы, то кожнае, што тут створана, мае сімвалічнае значэнне. І яго можна расчытаць як кнігу. Ну што ж, дзякую вам вялікі. А зараз мы звернемся спачатку, калі ласка, ацаніце сваю дзейнасць па другому блоку. Так, праца з муралам, калі ласка. І зараз мы звернемся непасрэдна да нашага наступнага этапа урока. Гэта роля арнамента на беларускім нацыянальным касцюме і ручніку. Тут мне патрэбна вам невялікае відэа паказаць для таго, каб у нас з вами атрымалася праца. Сочетание узорного ткачества и вышивки, тонкой аппликации и кружева. Белорусский костюм вобрал в себя лучшие традиционные ремесла. Красной нитью геометрических узоров связаны судьбы ни одного поколения. За 15 лет этнографических экспедиций Наталье Кононович удалось не только собрать уникальную коллекцию народных костюмов со всех уголков родного края, но и научиться читать их символику. Фрагмент, как засеянное поле. Знак богатства. А вот такой вот знак. Раньше, говорят, в Беларуси было очень много воды и много рек, и раньше много людей тонуло. И вот этот знак именно защищал от водной стихии. Сила бранных рукавов известна уже много веков. Вспомните красивое предание «Плач Ярославны» в слове о полку Игореве, где она говорит, что полетела бы кукушкой на Дунай, макнула бы рукава в реке и стерла бы ими кровь с ран Игоря. Именно на рукавах можно увидеть больше всего алого декора. Наши предки считали их самым мощным защитным местом и украшали символичными оберегами в виде вышитых крестов. Интересно, что красная нить проходила через многие швы на рубахе. Такая алая маркировка, по мнению предков, не позволяла нечистой силе забраться в полотно. По символичному орнаменту можно было не только распознать языческие мотивы, но и проследить историю рода. В свадебную рубашку вводили орнаменты рода мужа. Но судя по этой рубашке, здесь несколько тут получается. Вот один цельный такой фрагмент. Вот это уже совершенно, я считаю, другое какое-то течение, другой род, а вот это вообще третий род. Здесь вот это знак, который вот в этом ромбике, я это называю, говорю так, в общем-то, в книге прописано, что это символ предков. Это перекрестие у разных народов, он присутствует. Рубахи в виде туники с прямыми вставками на рукавах или с кокеткой. По ним можно смело изучать традиции и обычаи белорусских крестьян. Орнамент вышивали не только на рукавах, но и украшали воротники, манжеты и манишки. Например, крест в круге или ромб с отростками были языческими символами солнца. Наталье удалось обнаружить и традиционные символы в совсем нетрадиционном исполнении. Черная вышивка почему-то была. Манишка достаточно характерный узор для Беларуси. Вот такие древа жизни. Особенности народного гардеробщика во многом определил и географический фактор. Чем южнее регион, тем ярче и колоритнее были наряды наших предков. И наоборот, север отличал весьма скромный декор в одежде. Ну, вось такое вось невялікае відэа. Спадзяюся, што яно было для вас інфарматыўным. Хочу сказаць, што я не выпадкова сёння для вас з'явілася ў нацыянальным строі. На жаль, канешне, гэта не такі, які мы зараз з вами пабачылі на відэа. Да? Гэта ўжо такі дастаткова больш постсавецкі такі вось строй з фальклорнага ансамблю. Але я часта яго выкарыстоўваю на сваіх уроках з вучнямі, як настаўнік беларускай мовы і літаратуры, для таго, каб іх у атмасферу гэтую акунуць. Спадзяюся, што вы таксама апынуліся майму строю у гэтай атмасферы. Зараз я папрашу вас звярнуцца да сеціва калектыўнай працы, якую мы з вами стварылі. Так, у вас ёсць у кожнага сваё поле. І задача будзе адпаведнасці з менеджер-мапам. Зялёны сектар зараз павінен напісаць 5 назоўнікаў па тэме роля арнамента ў беларускім нацыянальным касцюме і ручніку на аснове таго відэа, якое мы прагледзелі. Зялёны сектар 5 назоўнікаў. Чырвоны сектар напішыце, калі ласка, 5
5 прыметнікаў, да, слова, якія будуць адказваць на пытанне «які» па тэме ролі арнаменту ў беларускім нацыянальным касцюме і ручніку. Блакітны сектар атрымлівае 5 дзеясловаў, і жоўты сектар гэта будзе 5 прыслоўяў. Скажыце, усе разумеюць часціны мовы на беларускай мове? Так, цудоўна. 1 хвіліначка вам на выкананне гэтага задання. Пяць назоўнікаў, прыметнікаў, дзеясловаў і 5 прыслоўяў. Дзякуй. А зараз не хвалюйцеся, калі ў кагосьці атрымалася менш, чым 5. Гэта дапусціма, скажем так, асабліва калі вам адразу так цяжка пераключыцца з рускай мовы на беларускую, пажадана, каб гэта былі словы па-беларуску. А зараз паглядзіце, калі ласка, яшчэ раз на менеджер мап. Вы бачыце сектары АА, ББ. Падыміце, калі ласка. АА, ББ. І пераверніце, калі ласка, ваша сецева калектыўнай працы так, каб вось АА, ББ, перадайце, калі ласка, да? Павярніце яго так, каб АА было ББ. Ага, малайцы, вы справілись, суперова, да? І вы атрымалі набор нейкіх слоў. Зараз ваша задача цягам 1 хвіліны запісаць 2 сказы, максімальна выкарыстаўшы гэтыя словы па тэме роля беларускага арнамента на касцюме і ручніку. З тымі словамі, якія да вас зараз прыляцелі, запісаць 2 сказы па гэтай тэме. Цудоўна. Зараз зноў жа паварочваем назад, так, вяртаем АА, ББ, як і было. Яшчэ адзін паварот. І да вас вяртаюцца вашыя словы і не вашыя сказы. Вы просто пісьменнікі. Перавярніце назад зноў па таму самому прынцыпу, да? Так, цудоўна. І агучым тое, што атрымалася не са слоў, якія вы запісалі, а агучыце, калі ласка, сказы, запісаныя другім чалавекам на аснове вашых слоў. І пачнём мы з другой групы жоўтага сектара. Другая група, жоўты сектар. Пачытайце, калі ласка, якія сказы атрымаліся. Виявляє моц єднання націй. Ён належить толькі Беларусі. Ён належыць толькі Беларусі. Цудоўна, да? Вось вельмі важна на такім лісце працаваць, пісаць разборліва, да? Бо гэта, я нагадваю, што гэта калектыўны ліст, да? Ён не толькі вам належыць. Цудоўна, паслухаем, што напісана, якія напісаны сказы ў чырвонага сектара першай групы, калі ласка. О, цікава. Блакітны сектар другой групы, калі ласка, што за сказы у вас атрымаліся? Арнамент сімвалізуе веру беларусаў. Зараз арнамент сустракаецца радзей. Дзякуй. І зялёны сектар першай групы, што у вас? Беларускі арнамент дапамагае растлумачыць вераванне народу, аберагае ад бедаў.
Цудоўна. І зараз у вас засталося незапоўненым калектыўнае поле. Вам на аснове гэтых сказаў трэба цягам хвіліначак 3-4 падрыхтаваць паведамленне па тэме роля арнамента на беларускім нацыянальным касцюме і ручніку. І гэта будзе ваша сумесная работа. Вы можете працаваць разам, а пісаць будзе нехта адзін, у каго самы разборлівы почерк. Давайте так, 4 хвіліначкі. На кожнага па хвіліначцы. Пачалі. У вас яшчэ 2 хвіліначкі. Калі вы ўжо закончылі, гэта цудоўна, я гатова пачынаць з вами працу далей. Ну, вы пісьменнікі, у мяне такое ўражанне, што вы ўсю ноч рыхтаваліся. Заканчиваем. Супер. Так. Ну што, так неяк атрымалася, што ў нашых групах у асноўным у ролі такога пісьменнага чалавека выступаў блакітны сектар. Таму паслухаем, да, і пачнём. Алена, вы гатовыя? Можна пачынаць? Так, пачнём з блакітнага сектара першай групы. І так, роля арнамента на беларускім нацыянальным касцюме і ручніку. Орнамент – рукотворный символ белорусского народа. Белорусский орнамент допомагає розтлумачити верования, оберегає від бедаў. У орнаменте пригожа і цікаво передаються символи життя. Червоний колір – традиційний колір національного орнаменту. Потрібно поважати і шанувати наших предків. Сувязь поколінняў
узмацняюцца дзякуючы арнаменту. Вялікі дзякуй, вельмі грунтоўнае атрымалася у вас такое выказванне. Паслухаем блакітны сектар другой групы, калі ласка. Беларускі нацыянальны арнамент уяўляе моц і яднанне нацыі. Ён належыць толькі Беларусі. Прыгожы і разнастайны арнамент на адзенні распавядае гісторыю нашых продкаў. Мноства розных сімвалаў увабрана ў ім. Беларускі арнамент падкрэслівае традыцыі беларускага народа, раскрывае яго сэнс жыцця і культуры. У кожным сімвале скрыта гармонія чалавека і прыроды. Арнамент сімвалізуе сутнасць беларусаў. На жаль, зараз ён сустракаецца радзей. Вялікі дзякуй. Паглядзіце, абсалютна аднолькавую інфармацыю атрымалі ўваходную, да? Абсалютна аднолькавае заданне, умовы працы, але кожная група стварыла унікальныя, розныя выказванні на адну і тую ж тэму. Звярніцеся, калі ласка, да вашых ацэначных лістоў і ацэніце, калі ласка, сваю дзейнасць над нашым трэцім блокам. Вялікі вам дзякуй. Ну і апошняе, гэта, як я вам і абяцала, мы з вами будзем яшчэ і творча працаваць. Хацела вас яшчэ, на жаль, да, каментар быў такі, што, на жаль, ён сустракаецца радзей. Да? Насамрэч, я хочу сказаць, што адбываецца вельмі такое асучасненае ўспрыяцце зараз беларускага арнаменту. Да? Тым не менш, гэтыя сімвалы мы можам пабачыць з вами ў архітэктуры і будаўніцтве. Гэта абсалютна новыя рэчы, якія мы зараз і часцей іх усё больш. Таксама выкарыстоўваецца, я сустракалася з дызайнам разнастайных груп тавараў, якія можна пабачыць у нашых крамах. Вось. І нават такое. Бачыце? Уражвае, да? Мода, стыль. І вось гэта, дарэчы, калекцыя 2019 года Крістіан Діор. Ён натхніўся нашымі нацыянальнымі арнаментнымі сімваламі і вось моднай індустрыі таксама. І гэта касцюмы нашых алімпійцаў, якія былі на апошняй алімпіядзе. Гэта вось такі, у такіх касцюмах яны выступалі. Таксама вось тут адназначна мы бачым вось гэтыя праявы, да, нацыянальнага арнаменту. Так, і вось гэта так. Каля Віталюра я сустрэла там у сваім раёне такую машыну. Вельмі мне падабаецца нават такое. Ну што ж, а зараз да творчасці, да, да нашага 4-га блоку, дзе мы з вами створым зараз ручнікі. Калі ласка, трымайце. Гэта вашы імправізаваныя ручнічкі. А гэта такі набор, канструктар арнаментных сімвалаў. Так, яны, як вы бачыце, пранумераваны, да, і гэта нумерацыя, вось вам, калі ласка, тлумачэнне, да. Паколькі нашы продкі нічога проста так не рабілі, і ва ўсім гэтым быў такі сэнс, зараз я папрашу вас таксама стварыць рушнік пажадання. Давайце пажаданне каму вызначымся, каму гэта будзе рушнік пажадання. Мне, дзякуй вялікі. Давайце, можа, пажаданне ўсім жанчынам, таму што ў нас вельмі такія цудоўныя зараз святы надыходзяць, яны такія вельмі ўрачыстыя, да? Давайце гэта будзе пажаданне ўсім жанчынам Беларусі. Вось вам, калі ласка, інструменты для працы вы можаце выразаць, да? Так. І глядзіце значэнне іх, але я хочу звярнуць вашу ўвагу, калегі, хвіліначку ўвагі. Ой, якія вы творцы, як вы адразу захапіліся, мне гэта вельмі прыемна, але хвіліначку ўвагі. Арнамент на ручніку гэта не толькі ўпарадкаваная нейкая сістэма, да, вось лагічная паслядоўнасць знакаў і сімвалаў, гэта яшчэ двухбаковая. Бачыце, і з аднаго, і з другога боку яны павінны быць аднолькавыя. Да? Это значыць, што калі вы размяшчаеце з аднаго боку ручніка знак, такі самы знак павінен быць і з другога. Як казаў нам Васіль, гэта як бы ўзмацняе эфект, так? На жаль, толькі адны ножніцы. Так, можна пачынаць працаваць. Давайте мы з вами давоімся, што на гэта заданне у вас будзе 5 хвілінаў. Спадзяюся, што вы здолееце, справіцеся.
Вам патрэбна будзе прачытаць, расчытаць гэты рушнік, прачытаць яго значэнне, што вы жадаеце. Будзе абавязкова абарона вашага рушніка. Звярніце, калі ласка, увагу на тое, што перад вамі слайд, дзе вы можаце зверыцца, смела рэжце, не бойцеся, вы заўсёды зможаце праверыць, да? Які гэта нумар, таму адразайце нумары спакойна. Супер. Супер. Так, і яшчэ клеіць будзе вельмі зручна вось з гэтага боку, бо гэта такая фотапапера. А, все, зразумела. Вялікі дзякуй. Калегі, вось падаспела дапамога, да, бярыце, калі ласка. Коллеги, подоспела... О, давайте мы... У вас 3 ножниц, давайте мы все ж таки, как у нас было больше, правильно. Да? Коллеги, коли ласка. Лежи. Вот это 25 и 10 21. Вот это 13 и вот это 10 у нас. Так, хорошо. 10. У нас будет 10, давайте мы... Да, я вот это чуть намазала, поэтому пока не надо. Ну, допустим, я пролечу и 10. О, нормально. 10 будет нормально. Так, клиентам у вас холод, правда? Бачите, що тут, що тут з одного і з другого боку. Это третий. Он вот у меня зафиксирован. Так он же должен быть с той стороны. Да, с той стороны еще больше. У нас, наверное, 10. У нас уже больше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 какой? 10 это 25. Это собрать. Так, Может, вот это еще?
Як вам зручно? Це ваше жадання, ваше творчість. Дозволяється все на воду два ради. Ага. Як вам сподобалося, так робити, як ви лічите потрібно. Але я ще раз звертаю вашу увагу, що орнамент – це упорядкованная система, вона симметрична. Ми імкнемося до гармонії. Може бути у центрі один знак, і від його доходиться симметрично. Зліва, справа так розходиться, так? А у вас тушка життя. Ну хай буде так. Хай буде так. То поки можу вам дати ще, глядіться, я маю ще паперу, і може вам мало, тому я можу, коли вам мало, коли я буду рада вам додати ще, коли вам правда не хапає. Чудово. Так. Но мы же с той стороны собрали. Да, вы можете просто их поміж собой склеить и зложить их вершинам и будете далее такие вот логичный протяг. Да? Ну, на вокруг. Да, абсолютно верно. И теперь мы продолжали такой же масштаб. Конечно, маленький лачик, скажем, и такой вот. Нет. Коллеги, давайте мы уже будем финалить, да, выходит на такое логичное завершение того, что мы маем максимум 2 хвилинки у нас часу. Ви вже, я бачу, визначилися, залишилося тільки така технічна частка. Тому 2 хвилиночки і ми завершаємо. Одна хвилиночка. Так мы же выбрали вам силу життя. Так, скажите, коли ласка, перша група, ці готові вже до презентації? Так, готові. Визначилися, хто буде розповідати про ваші пожелання для всіх жінок Білорусі? Готові? Я вас попрошу дати сюди до нашого ручника. Альєна, може вам хто-нибудь допоможе? Давайте я потримаю. Так. Полет был таки творчий и таки широкий, широкомасштабный, что не хапило одной ленты. Так, цудовно. Потримаю, давайте я так само. Алена буде коментувати. Так, увага, усі удзельнікі. Калі ласка, адбываецца прэзентацыя першага ручніка, створанага першай групай. Алена Лімантович, калі ласка. Напередодні такого доброго, щирого свята ми свій ручник створили і уклали туди свою душу і прожили там ціле життя білоруської жінки. Усё пачынаецца, калі яна яшчэ маленькая дзяўчынка,
Жадаем ёй дзявочай прыгажосці. Затым жадаем кахання. Так. Кахання няхай перарасце ў вяселля. Бачым вяселле. Нарадзяцца немаўляткі, няхай яны будуць здаровыя, няхай іх аберагае наш рушнік. Алена, цудоўна было б, калі б вы яшчэ паказвалі, да, вось дзе мы падымем з Алесею, падымем, а Алена будзе дэманстраваць, да, вось немаўляткі нарадзяцца. Абярэг, Так. абярэг для немаўлятак. Сімвал маці, дзяўчына стала маці. Гэта ўжо на ўсё жыццё будзе яе статус, няхай яна будзе шчаслівай. Сімвал маці берагіні, таксама жадаем, каб аберагалі нашу маці усе, хто могуць. Сімвал маці і святога дрэва. Дрэва жыцця. Дрэва жыцця. Няхай у яе будзе добрае жыццё, гаспадарка, і таксама і дрэўцы растуць, і кветкі растуць. Ад яе каранёў ідзе іх радавод. Так. Сімвал жаночай долі. Так, вось сімвал жаночай долі, здаецца так. Няхай доля ў яе будзе шчаслівая. Сімвал жыцця. Праз усё жыццё. Дрэва жыцця, так. Дрэва жыцця, праз усё жыццё. І няхай тое, што ў нашым арнаменце паўтараюцца ўзоры, паўтараюцца наш арнамент, гэта значыць, што ўсё будзе ўпарадкавана, ўсё будзе своечасова, ўсё будзе для ўсіх пакаленняў нашай добрай жанчыны. Дзякуй. Дзякуй. Алена, пахлопайце, калі ласка, удзельнікам. У мяне ёсць невялікая такая рэмарка. Я бачу, вы вельмі стараліся, да? Але вы глядзіце, сіметрычнасць арнаментных малюнкаў, арнаментных сімвалаў будзе заключацца. Тады мы будзем казаць пра сіметрыю. Калі вось гэты сімвал першы, ён будзе тут. І будзе вось такое супадзенне з гэтага боку рушніка і з гэтага, да? Паўтарэнне адбываецца адлюстравана, быццам бы ў люстэрку, да? Паўтарэнне, не чаргаванне. Супер, вялікі дзякуй, сядайце, калі ласка. Другая група. Ой, там ну просто, да, я бачу, што гэта, канешне, шэдэўр просто сапраўднага мастацтва. Так, давайте мы некалькіх чалавек попросім. Алла і Васіль, да? Адказваць будзе за вашу калектыўную працу зялёны і чырвоны колер. Так, зялёны сектор – гэта Алла, і чырвоны сектор у нас Васіль. Мы свою работу построили, исходя из правил белорусского рушника. Цудоўна. Это соблюдено рабочее поле рушника, где он должен еще функционально работать. Так. Или вокруг шеи обвязываться, или вытирать руки, когда в дом заходишь после працы. Одна и другая сторона рушника, амаль что симметричная. Не хапало нам некалькі образов, але симметрию мы захавалі. Цудоўна. Мы зрабілі такие бахраму крыху, прыгажэйшы. И, конечно, мы, хотя у нас и патриархат у ўсім свете, але мы пачалі з самого галоўнага, гэта з жаночага начала. Маці берагіня. Маці краіна, маці сям'я, маці род і ўсё, бо без маці нікуды. Цудоўна. Без жанчыны нікуды. Да, не забываемся пра тое, што гэта ўсё ж такі рушнік пажадання, да? Вось у чым сэнс вашага пажадання? Сэнс, што... Можа, далучацца астатнія ўдзельнікі групы, так? Наступны сімвал – гэта сімвал моцнай сям'і. О, цудоўна. Жанчыне, па-першае, так як яна... Ідзіце да нас, Тацяна. Цудоўна. Мы жадаем таксама... Васіль у нас быў больш за тэхнічную частку, да? А Тацяна за змест. Калі ласка, Таня. Таму мы жадаем кожнай жанчыне, якая тут прысутнічае, якая нас чуе, бачыць, жадаем ёй моцнай сям'і. Наступны сімвал, гэта сімвал пачатку кахання і сімвал кахання ў росквіце. Так. Гэта таксама наше пажаданне ўсім жанчынам.
Так само мы жадаем кожны, ну, все у нас про веселье и кохание. Жадаем весь, как у житті кожної жінки здарилося такое, здарилося веселье, так відбулося. Наступний наш символ – это один з основних символів Білорусі – древо життя, символ вічності і безсмертності. Все ж таки маці, вона протягиває род чоловічий, тому ось ми гэты символ, ну, ми так само ожидаємо гэтай безсмертності, да, у певному сенсі вічності кожної жінки. Так само что у нас еще тут, мы тут что-то вышили. Символ человека, вот я бачу, да, на финале знак человека. Знак человека, и что он не один особисто, а мужчинский початок и женочий. Цудовно. Это семья. Целая философия. И вот тут у нас якраз знаходится символ дитяти, Ой. оборона его от нещастя. Так, и что еще мы там вышивали? Вышивали мы еще символ жаночої долі. Ми змістили його якраз таки на кінці нашого рушника. І наприкінці хочемо сказати, щоб у кожної нашої жінки була пригожа, щаслива, да, без болю. Саме у розквіті, можна сказати, жаночая доля. Дякую вялікі. Другая група. Сядайце, калі ласка, звярніцеся да сваіх ацэначных лістоў. Вы просто цудоўныя вучні, з вами так круто працаваць. Мне вельмі спадабаліся ваши ручнікі. Я хочу подзяліцца з вами першы ручнічок яшчэ, калі ласка, просяць нас. Ага. Так, бачна? Так, ёсць. Ну і я хочу, пакуль вы праводзіце ацэньванне сваёй дзейнасці зараз, да, я хочу з вами падзяліцца рушніком, які я сама персанальна вышывала. Я яго вышывала, калі мне было 18 гадоў. Гэта на 100% ручная работа. І я яшчэ тады нават не ўсведамляла, што я закладваю ў гэты рушнік і як гэта потым будзе ўплываць на маё жыццё. І вось ужо 20 гадоў прайшло, і ўрэшце рэшт гэты рушнік заўсёды са мною па жыцці. Я хочу вам распавесці крышачку яго пра такі вось верш, які мне зусім нядаўна пра яго напісаўся, да? Як вы бачыце, тут вось асноўным гэта які сімвал? Вось гэта васьмікрылая зорка. Сімвал чалавека, так. На маім ручніку зіхацяць васьмікрылыя зоры. Вышывала яго ў свае маладыя гады. Усе казалі, не модна цяпер, не патрэбна, навошта. І ўжо год, можа, з 20 ён крочыць са мной па жыцці. Ён правёў мяне замуж, і шлюб мой напоўнены шчасцем. З ім хрысціла дзяцей. На Вялікдзень хаджу з ім у храм. Ён мяне беражэ ад шалёных жыццёвых напасцей. Я ж яго берагу і ў спадчыну перадам. Бо жыццё, як мы ведаем, часта даводзіць да ручкі. І я веру, што мода для многіх яшчэ не закон. І аднойчы моя, ўжо дарослая унучка, упрыгожыць абраз Божай маці бабуліным ручніком. Вялікі дзякуй вам за працу. Мне вельмі комфортна было з вами працаваць, але так як гэта ўсё ж такі урок для дарослых, на жаль, у нас не было тых, хто назіраў за працэсам, былі толькі вучні. Я спадзяюся, што тыя, хто назіраў за намі онлайн, быў з намі ў эфіры, будзе пісаць каментары, я абавязкова дам адказы на гэтыя каментары. Хачу пагаварыць з вами літаральна як з вучнямі. Ці лёгка было вам працаваць па невядомай тэме, вось з тэстам? Ці лёгка вам было працаваць, як вы лічыце? Так, лёгка. А лягчэй гэта было, калі вы атрымалі апераджальнае заданне. Уяўляеце сабе, да, калі вучань рыхтуецца да ўрока перакуленага навучання, калі ён атрымлівае вось гэта дамашняе заданне, да, як ён можа адразу, вось, і ці мэтанакіравана было даваць тэст з пачатку урока? Звычайна тэст на якім этапе урока знаходзіцца? На праверцы ведаў, у канцы, да? А наш урок пачаўся менавіта з таго, што я дала вам уваходны тэст, адразу вас укінула, да, вось у гэты працэс. Скажыце, калі ласка, ці комфортна вам было працаваць у групах? А што стварыла гэты комфорт? Менеджер мапы, так? Так, яшчэ? Группа наша, ага. Мы были так поставлены.
Так само были размеркованы обовязки, и тому мы не перебивали один одного, а кожний робив тое, що, отказував за тое, що йому пропоновано було. Цікава, Таня, а ці можемо сказати, што гэта была не групавая работа, а менавіта камандная? Вы адчувалі гэты камандны дух? Алена? Яшчэ цікавы вось гэты метад, калі кожны ўжо падрыхтаваны да таго, што яго выключыць. Ага. Ну, ён стараецца не У тонусе. каманду, Ён у тонусе. стараецца не падвесці сваю каманду. Калі ласка. Няма тых, хто будзе адсіджвацца за кошт. У нас ёсць заўсёды ў класе вучні, да, якіх выклікаюць у лепшым выпадку там раз на месяц недзе на апошніх партах. Калі мы працуем з па сінгапурскай тэхналогіі з менеджер-мапам, не будзе такіх вучняў. Ён вымушаны будзе ўключыцца ў гэтую работу ў той ці іншай ступені, але ён будзе ў тэме. Скажыце, калі ласка, вось ці дапамагаў вам ацэначны ліст арыентавацца, па-першае, у заданнях, па-другое, як бы усведамляць, што вы зрабілі, што не, і ці эфектыўна прымяняць такія ацэначныя лісты на уроках, як вы лічыце? Гэта як маршрут, ідзе вучань. Ага. Кожнае заданне оно прапісана, пранумерована і прапісана. Так. Сэнс гэтага задання кароткі. Потым даны крытэрыі ацэнкі. Вось, вялікі дзякуй за гэты каментар. Ёсць крытэрыі ацэнкі. Адзначыць, на якім этапе, на якую адзнаку ён працаваў на Так. гэтым этапе. Ну і таксама вось я атрымала двойку. Але гэта толькі таму, што у вас не было магчымасці атрымаць апераджальнае заданне. Мы ў такіх умовах зараз знаходзіліся. Скажыце, калі ласка, якое заданне падалося вам найбольш цяжкім? Першае, бо не былі падрыхтаваны, а найбольш цікавым? Апошняе, цудоўна. Ці адчулі вы на маім уроку сёння сітуацыю поспеху? Ці стварыла я для вас? Было такое? Поўнай меры. Цудоўна. Ці дасягнулі мы пастаўленых мэтаў? Памятаеце, у нас было 4 мэты на пачатку урока, да, задачы. Знаёміліся са Так. значэннем кожнага з арнаментаў. Змаглі патлумачыць значэнне аднаго з сімвалаў на мурале, Так. які нам паказвалі ролі арнаментаў. Вызначыліся з ролі арнамента ў касцюме і на ручніку. І нават свой стварылі, да? На што гэта падобна? Таксаномію Блума адчулі? Разумееце, да, як будуецца па таксаномію Блума? Так, калі у вас ёсць такія пытанні, вы не ведаеце, як гэта будаваць там заданні і урокі, калі ласка, ну, звяртайцеся, я буду тут, я патлумачу больш падрабязна, не хапае, на жаль, часу. Так, і хацела яшчэ запытацца, ці змяніліся вашы адносіны да арганізацыі групавой работы на уроках, бо я ведаю, што настаўнікі не вельмі любяць з гэтым звязвацца, разумееце, лічаць гэта энергазатратным і гэтак далей. Ці змяніліся вашы адносіны? Ну, я таксама выкарыстоўваю гэты прыём. Так. Аднак я зараз паглядзела на яго трошкі з іншага боку, тому што я раблю гэта па-другому. Канешне. Зараз я ўпэўнена, што калі я буду рыхтавацца да падобнага урока, то я ўжо буду карыстацца і вашымі поглядамі для таго, каб гэты урок больш разнастайным зрабіць і больш цікавым для дзяцей. Таму вось гэта, на самой справе гэта выхад, можна сказаць, з той сітуацыі, калі вучань пытаецца проста адседзецца ў класе. Так, гэта будзе вельмі так яго працаваць, да, падштурхоўваць яго да працы. Дзякуй вам вялікі. Калі у вас якія-небудзь пытанні, задавайце, буду рада вам на іх адказаць. Спадзяюся, што гэты час для вас быў эфектыўным, вы многага даведаліся. І яшчэ раз хочу падкрэсліць, што я не прэтэндую ні ў якім разе на нейкую эталоннасць. Дзякуй, Таня, за рэмарку. Гэта сапраўды маё бачанне, гэта мой досвед, гэта тое, як я гэта прымяняю, і ў мяне гэта атрымліваецца эфектыўна. Я жадаю вам таго самага. Знайдзіце сябе ў гэтым, паверце, што гэта будзе класным інструментам на вашых занятках. Дзякуй, да сустрэчы.